паклікання. Гісторыі людзей, якія адказалі так на голас Пана Бога. Пахвалены Езус Христос, добрага вечара, ўжо вечара нашыя паважаныя радыёслухачы. Вітаем вас у жывым эфіры ў студыі Радыё Марыя, і сёння ў нас незвычайная праграма, незвычайная таму, што ўжо колькі тыдняў мы не сустракаліся тут у студыі ані з кім увогуле, і тым больш не было ў нас нашай любай праграмы «Голас паклікання», на якую мы звычайна запрашаем святароў, сясцёр законных, каб распытаць іх аб тым, як сталася так, што наша зямля заўжды мае такіх асобаў. Нагадаю вам, што эфір жывы, і таму можна нам тэлефанаваць, альбо ведаю, што вы не любіце тэлефанаваць, а больш пісаць любіце. Таму нумар, па якім можна ставіць свае пытанні да нашага сённяшняга госця, а гэта ксёндз Андрэй Сіповіч, пробыш парафіі ўзвышэння Святога Крыжа ў Мінску на Кальварыі. Дык вось, калі хочаце штосьці спытаць, нават інкогніта, я падкрэсліваю, то пішыце нам у Viber, нумар 8044 513 73 97, а я гэтыя пытанні агучу. Ксёндз Андрэй, вітаю вас. Вітаю. І, канешне, прапанова распачаць з малітвы, я думаю, трэба распачаць з малітвы. Добра. Думаю, што важна, каб ты наша сустрэча таксама была для славы Божай. І таму запрашаем Богу Тройцы Адзінага во імя Отца і Сына і Духа Святога. І просім, Божа, наш Ойче, спашлі Духа Твайго Святога. Освяти нас, барани от всего, что есть не Твое. Дай нам мудрость, каб славить Тебе в этой передаче, в этих разважаниях, в этом так самом поделении досвідом покликания, досвідом веры. Слава Отцу и Сыну и Духу Святому, як было спрадвеку, цяпер і заўсёды і на веки вечные. Амен. Распачынаем? Калі ласка, паспрабуем. Мы святкавалі ваш юбілей некалькі дзён таму. Ну, не некалькі дзён, трошку больш ужо. Ну, некалькі, не так даўно. У гэтым такім абазрывым перыядзе. Скажыце, а калі вашы імяніны? Імяніны маю 16 мая. Вось цяпер будуць. А хто ваш нябесны апекун? Каго вы ці абралі вы самі, ці так сталася, як гэта? Ну, цікава, напэўна, можна сказаць, з аднаго боку так сталася, але з другого боку так неяк жыццё кіравала, напэўна, што вось імя нашу Андрэй, і так вось 16 мая касцёл асаблівым чынам успамінае святога Андрэя Баболю, і, ну, не памятаю ўжо неяк дакладна, напэўна, якім чынам вось такое сяброўства з Андрэем Баболем распачалося, але таксама пазней так вось неяк, гледзячы на сваё жыццё такое святарскае, то есть як бы так па слядах Андрэя Баболі хадзіў трошку. Бабруйск, Пінск, напрыклад, вось там у Несвежай, таму напэўна, вось таксама у гэтым выбары, напэўна, вось таксама ёсць такая, не знаю, як бы так напэўна сказаць, можа, такі Божий провід, ці ведаю, ну, бо, напэўна, што датычыцца таго ж Андрэя Баболі святого, ну, не ведаю, зноў ж, у якім часе это распачалося, так, можа, ніколі так не задумваўся, бо зноў ж канфірмацыя была са святым Антоніем, але вось Андрэй Баболя неяк стаў трошку бліжэй, поэтому так сталася. А ў чым гэтая сувязь? Я ж уже дадаў. Ну так жартуючы, але калісьці хтосьці казаў вельмі падобны да выгляду. Так, ён да мяне, альбо я да яго. Ну, але ж яго лёс, ён такі жахлівы. Ну, цалкам жахлівы. Ну, але гэта не азначае, што сябраваць ім нельга. Вы ўжо двойчы сказалі слова сяброўства падчас нашай сустрэчы сёння. Нейкую асаблівую такую надаеце сяброўству сэнс у сваім жыцці? Не, ну мы кажам асаблівае, ну, сяброўства са святымі таксама, но найбольш асаблівае, бо са святымі трэба сябраваць. А інакш?
Ну так, цяпер тут уже жартую я. Ну, не, ну, вядома, што і сяброўстве, ну, если таксама асаблівае, напэўна, сяброўства з небам, са святымі. Ксёндз Андрэй, ну выбачайце, але ж я папярэджвала вас аб тым, што наша перадача гэта яна такая больш мае такі знаёмства прыватнае, бо вас як святара шмат хто ведае і мае такі водгук о вас як аб сапраўдным вельмі моцным святары. Але ж мы звычайныя людзі, парафіяне з усёй Беларусі, жанчыны і мужчыны хочам пазнаёміцца з вами бліжэй так як з чалавекам. А ў кожнага чалавека і ў кожнага святара ёсць, канешне, нейкі такі бэкграунд, ну, дзяцінства ў яго было, маладосць такая юная. Давайте туды перанясемся крышачку і там часу пабавім. Хлопчык Андрэй нас цікавіць. І што цікавіць? Пытаннем на пытанне мяне вашы парафіяне папярэджвалі, будзь падрыхтавана, ён так робіць. Ну, нарадзіўся, у якой сям'і, хто былі тыя людзі, якія вас акружалі, ці яны на вас злаваліся з вашых дрэнных паводзін, ці яны заўжды вас... Ну, опять же, напэўна, вось такое, ну, буду адказваць, напэўна, пытанням. Ну, бо на самой справе, ну, бо, скажам так, ад тэмы дзяцінства ён чамусьці ўходзіць у мяне ўжо другі раз. Пакліканне. Ну, мы кажам вось пра пакліканне, але таксама, напэўна, вось кожны чалавек, ну, мае нейкае пакліканне, і што датычыцца дзяцінства, нейкае юнацтва, сталага ўзросту, як бы так, ну, яно заўсёды, напэўна, аднолькавае, то, скажам так. І, ну, агульна скажу, што, напэўна, яно аднолькавае, кожны вось чалавек, вось так ці інакш, ну, мае дзе-то дзяцінства, мае школу, дзе было добра, дзе было цікава спазніцца на ўрокі, дзе яшчэ дзе-небудзь прагуляць, і таксама, то есть, думаю, што, як бы сказаў, агульна кажучы, надзвычайнага нічога такога не адбываецца, не адбывалася таксама. Матэматык ці гуманітарый? Цяжка сказаць. Лідар ці ціхоня з апошняй парты? Цяжка сказаць опять. Шмат сяброў вакол, альбо такая самота ў куточку? Ну, напэўна, шмат сяброў так не было, але былі нейкія вось адносіны, так скажам. Бо таксама, калі казаць вось пра пачатак школы, тоже, ці, напрыклад, калі так можна казаць, то закончыў 3 школы. Якія? Ну, адначасова? Не, паступова, бо, скажам так, у тыя часы была, ну, пачатковая школа, хіба так, да 3 класаў. Пазней была, як то называлася, хіба 8гадовая, і пазней уже яшчэ 3-я школа 10гадовая. Гэта былі 3 разныя калектывы? Ну, можна сказаць так, таму што пачатковая школа і 8гадовая у суме была ў адной школе. Вядома, што пасля 3 класаў там далучаліся да нашага класа яшчэ там іншыя дзеці з іншых такіх пачатковых школаў, і пазней ужо, ну, вось пасля 8 класаў мы, колькі там нас асобаў з 8гадовай школы ўжо далучыліся да іншага калектыву. Можна сказаць так, 3 розныя калектывы былі. Вось. Добра, а дзе гэта было? Гэта было пачатковая 8гадовая, такая была вёска. Ёсць на сённяшні дзень яшчэ вёска такая Рудзюкі. А пазней ужо 10гадовая школа, гэта ўжо была Шаркоўшчына школа. На сённяшні не памятаю, ці першая, ці другая, бо зараз іх там 2, то не памятаю, які там нумар быў у этой школы на сённяшні дзень. Вось. А што было з касцёлам у тых мясцовасцях у тыя часы? Ну, калі казаць пра касцёл, бо так, найбліжэйшыя касцёлы былі, ну, так, мінімум 30 кіламетраў, 30-40, гэта было глыбокае Мёры. Вось так. А ваша сям'я, яна каталіцкая? Так, бацькі католікі, больш таго, даже, напэўна, скажам так, калі ўжо так казаць, вось як маюць паходжанне польскае, бо, ну, скажам так,
Апрача вось, ну, вядома, што як часам у нас так кажуць, як ужо палякі, то католікі, так жартуючы, но да, каталіцкая сям'я, і вядома, што ездзілі там, кресцілі мяне ў глыбокім. Кресцілі ў глыбокім. А ў якім узросце? Адразу? У дзяцінстве, напэўна. Ну, не памятаеце гэты момант? На жаль, ніяк. Не, ну, можа, там быў 8гадовы хлопчык дзяцінства, альбо 8 месяцаў, таксама. Напэўна, у дзяцін, бо бацькі вось мяне таксама брата кресцілі ж адразу, як там была магчымасць. Так што свайго хросту не памятаю, кросных таксама, ну, скажем так, памятаю. Ну, але думаю, што вось дзесьці так, насколькі там мама узгадывала, вось прыпамінала, што дзесьці адразу. Кресцілі ў глыбокім, а ўжо пазней неяк так больш ездзілі ў тыя ж самыя мёры. То таксама, напэўна, я скажу, калі ўжо казаць пра тыя часы пытання веры, то, ну, вядома, што, кажу, вось малітва была, напэўна, неяк там бацькі вось трошку вучылі, паказвалі, у касцёл бралі. Вядома, што у дзяцінстве то гэта, думаю, што, ну, па крайней меры, у маім выпадку гэта было невядома, што гэта такое, бо трэба было ў касцёле быць, там дзесьці ўперад ставілі і толькі глядзець наперад. Направа-налева расстрэл. Ага, ну вось мы кое-што такое высветлілі, Ну, што так, яго прымушалі хадзіць у касцёл, і расстрэл был за права і лева. Ну, так жартуюць, але, ну, таксама, але ў гэтым таксама сённяшні дзень я вось так, ну, на гэта гледзячы так разважаю, то таксама, напэўна, якім чынам гэта вось, ну, гэта пра касцёл казаць, але таксама гэта вось, ну, нейк таксама быў аўтарытэт бацькоў, нягледзячы вось на тое, што там незразумела, і вось гэта такая згода, вось, ну, не ведаю, як назваць, цярпялівасць такая там, вось, ну, напэўна, в гэтым тоже ёсць такі аўтарытэт бацькоў, то, што важна, напэўна, вось, напрыклад, асаблівым чынам, можа быць, у тых справах духоўных неяк так успрымалася, што гэта вось было важна быць там, таксама памятаю, нейка там, ну, бо тоже з аднакласнікам, колькі там у нас, можа, у якім 3 класе былі, тоже там прыязджалі, но вядома, што вось мы там стаялі па адным, адзін аднаго боку, з другого боку касцёла, другі з другога, ну і пазней ўжо рабілі незнаёмыя, пазней в школе таксама пра гэтую справу не ўзгадывалі, так, вось, былі незнаёмыя. Так, ну, бо што яшчэ, вось, ну, таксама тая ж першая споведь тоже так вось было. Як гэта было? Сур'ёзна рыхтаваліся? Альбо так? Вельмі. Са спісам хадзілі? Вельмі. Сказалі, будзеш да споведзі ісці, прывялі ў закрыстую, ксёндз нешта пытаўся, напэўна, хлопец адказваў грахі, атрымаў прабачэнне, святая камунія, напэўна, ружанец яшчэ, вось, і так адбылася першая споведь. А вось яшчэ хачу спытаць пра вашых бацькоў. А чым яны займаліся? Мама працавала на почце, ну, у суме на почце, там, я ўжо не памятаю, як там. А тата працаваў у калгасе шафёрам, у машыне, пазней там аўтобус, скажем так, вось. А вы чый больш сын былі, мамін ці татін? Як гэта вось апределіць? Ну, так, каго люблю, каго баюся. Не, ну, видите, ну, бо знову ж вельмі часто вось такія, так, ну, скажем так, нейкія вось каментарыі по гэтаму поводу з'яўляюцца. Ну, цяжка сказаць. Напэўна, можа, бліжэйшыя адносіны з мамай былі. Ну, бо таксама тата працаваў больш, бо вядома, што там і асаблівым чынам, як там былі пасевы ці збожжа збіралі, то, напэўна, вось так, з раніцы да вечара. Поэтому не ведаю, як сказаць, хоць з другого боку таксама і, ну, былі адносіны з татам, также з часам і на машыне даваў паруліць. У некалькі там, не ведаю, колькі там гадоў было. Вось, поэтому
трудно сказаць вось, ну, бо вядома, што я ж вяртаюся к таму, што вось нейкія такія апределенні ёсць, я не ведаю на гэту тэму, я так А брат ваш? Ён старэйшы за вас? маладзейшы. Вы сябравалі ў дзяцінстве? Як там было у вас? Драліся? Ну, напэўна, па-рознаму было. Але ж святар з вас ён. Толькі вы святар. І? Ну, просто так цікава. Я так заўжды ўяўляю себе, вось сям'я, тата, браты там неяк там б'юцца, там хто каго, там, ну так я хочу паняць, вось зразумець, ці у вас так у дзяцінстве было ўсё як у звычайных дзяцей, ці неяк па-асобнаму, па-асабліваму? Думаю, што не было эксклюзіва. Не было эксклюзіва. А якія у вас былі мары ў сувязі з аканчаннем школы? Ну, нейкая прафесія, можа, у галаве там была ў дзяцінстве, а потым ужо ўсё змянілася. Як гэта было ў вас? Напэўна, напэўна, у тыя часы, можа быць, па гэтаму, ну, скажам так, неяк падабалася кіно. Ну, як вяртаюся к таму, што вось у тыя часы, то, скажам так, не заўсёды это было, можа быць, вялікі там горадзе, то былі тыя кінотэатры ў нас, то вядома, што так было, толькі фільмы там прывозілі нейкія і так далей. Можа быць, на гэтыя фільмы таксама папасці было, ну, напрыклад, не заўсёды магчыма, бо была катэгорыя 16+, і таксама і 16-, вось. І, напэўна, не ведаю, як так, скажам, цікавіўся кіно. Ну і в результаце гэта, напэўна, пасля школы таксама зацікавіўся такой прафесіяй, як працаваць у кіно. У кіно можна быць акторам, а можна быць рэжысёрам, а можна быць тэхнікам. А кім вось вы сябе там бачылі? Ну, кім бачыў, я не ведаю. Вось, напэўна... Кім-небудзь? Квіткі? Пазней тое было, і другое было. Вось... Напэўна, пра акторства там, скажам, ніколі не задумаўся, але, напэўна, найлепшая была гэта, скажам, магчымасць вось цікавіцца кіно, гэта калі яго паказваць, кінамеханікам быць. Кінамеханікам. Самым важным чалавекам у працэсе дэманстравання кіно. Так было, ну, і поэтому пасля школы таксама трапіў у Мінск, вучыўся. Дзе? Ну, так скажам, зараз не памятаю, ну, вось это было ПТУ, выдаецца, ці як там называлася, ўжо не памятаю, вось рыхтавалі вось да гэтай працы кінамеханікам. То бок мара пачала здзейсняцца. А папрацаваць паспелі, альбо адразу святарства надышло просто так, і няма кінамеханіка Андрэя? Ну, працаваў пасля заканчэння, хіба я ўжо не памятаю. Зараз не припомню. У якімсьці кінотэатры ў Мінску? Не, бо я зараз успамінаю, не припомню. Выдаецца, што не, але пазней там, так скажам, запрапанавалі паслужыць. Вось. І трапіў на службу на флот на 3 гады. На які? Флот гэта быў порт прыпіскі, лічыўся Северны флот. А як так можна сухапутнага беларускага кінамеханіка раз і на флот? Ну, бо глядзіце, бо тады яшчэ не было такога паняцця Беларусь, быў Савецкі Саюз. І у нас тут, дарэчы, Камсамольскае возера ёсць нейкая такая вада. А вы абрадаваліся, калі вас вось у гэтую галіну армейскую накіравалі, марскую? Гэта быў сюрпрыз? Ой, напэўна. Ніхто ж не хацеў на 3 гады папасці. Вось. І... Ну, бо вядома, што там таксама привезлі, памятаю, вось, як мы там даехалі, не памятаю, вас привезлі, гэта было в Тушино.
ну, хіба учебная часть была, так неяк там і там, і там. Самы першы, выдаецца, на прызыў быў, там мы сядзелі месяца паўтара ці два, і там, ну, прыязджалі, як на тыя часы казалі, пакупацелі, і там сабе пакупалі салдат, ну, так скажам, не салдат, але вось, напэўна, глядзелі вось на, я ведаю, на нейкія даныя, там, вось, можа быць, прафесію і так далей. Вось, і вядома, што камусьці так шанцавала, хто вось трох мог перепрыгнуць на 2 года тоже на флот, бо вядома, што адназначна быў флот, толькі што ўжо там было вось магчымасць 2 альбо 3. Вось. Ну і так, памятаю, што там вось, хіба у Нікалаю шукалі, насколько зараз прыпамінаю сабе. Кінамеханіка таксама прыязджалі ці пакупацелі, ну і якраз Нікалаев 2 года, но дзесьці мы так былі, то гэты чалавек не дачакаўся, і в результаце вось асталося толькі тое, што асталося. І ў выніку, што гэта было? Дзе гэта? Адкуль вы распачыналі сваё мараплаванне? Ну, бо, ведаеце, гэта, ну, скажам, трафіў я такую дзейнічаючую адзінку, якая вось на той час, ну, в Савецкім Саюзе хіба там 4 такія точкі былі, радыёразведка. Вось. Вядома, што, як ужо здаў порт прыпіскі, быў Северны флот, Севераморск, але таксама пераважна там хадзілі на паўгода. На караблях, вядома, што не вельмі хацелі, бо тыя, хто там, напрыклад, на вахце 3 годы, і там прыйдуць какие-то ребята на паўгода, то было цяжкавата, туды іх можна было не пападаць. Вось, але ну таксама большасць гэта было вось такая берагавая служба, радыёразведка вось на той час, як вось, скажам так, ну нейкі, ну калі ж троху можа каснуцца, то розныя ж на тыя часы там натаўскія вучэнні былі, я не ведаю, як там зараз, ну нешта щось такое, таксама распачыналася, то там 6 часоў чалавек сядзеў в навушніках, 6 часоў адпачываў, еў і так далей, вось месяц, 2-3 можна было так соседа не бачыць, но то есть такая вось была. Я думаю, што мяне трошку вызваліла ад гэтага сядзення ў навушніках вось моя спецыяльнасць кінамеханік, таму трошку было па-іншаму, трошку лягчэй было. Там холодно было? Не, ну, я вяртаюся к тому, што, ну, кажу, это порт прыпіскі быў Севераморск, але не находиліся мы ў Севераморску, то ў розных точках было. Ну, не заўжды, холодно было не заўжды. Не, это не порт прыпіскі, але часці не заўсёды стаялі ў Севераморску. А вас цяпер хвалюе тэма мора? Больш падабаюцца горы. Маё наступнае пытанне было гора ці мора. Ну, а мора-то, куды яго? Ну, не ведаю. А дзесьці ў тыя часы побач з вамі Бог прысутнічаў? Напэўна. А адкуль вы ведаеце? Адкуль я ведаю? Ну, якім чынам Бог прысутнічаў у жыцці чалавека? Напэўна, у кожнага па-рознаму? Ну, напэўна, але вось перадусім адно тое, што калі вось мы стараемся вось маліцца, то это ёсць прысутнасць Бога. Марак Андрэй маліўся? Ну, я вось то, што кажуць, узгадаў, ну, я таксама вось вяртаюся на гэтыя сённяшнія часы, вось так, ну, гледзячы на сваё жыццё, тое так інагда вось так здзіўляешся, але такая вернасць, вось, ну, напэўна, Бог ствараў тыя ўмовы, што вось там кожнага дня, ну, меў магчымасць маліцца, там, я думаю, якая там малітва, звычайна тыя нейкія малітвы, Отче наш, там, Вітая Марыя, вержым Бога Ойца, як навучыўся, ты 10 прыпамінанняў наказаў Божых, але, ну, ў суме это было кожнага дня. Не сароміліся іншых маракоў, якія хіба былі камуністамі, можа, ў той час, не? Ці ўжо не былі? Не, но другому не мешало. Не, ну, вяртаюся к тому, што вось гэта, ну, вось такая была, напэўна, прыватная асабістая малітва, то есть нейкая такая цішыня свая на сённяшні дзень, я гляджу на гэта. Скончылася армія, скончылася мора. А святарства яшчэ не пачалося. А што было паміж гэтымі двумя падзеямі ў вашым жыцці? Ну, напэўна, вось
Ну, я таксама ў гэтым адкрываю вось такую рэч, ну, такого Божага паклікання ва ўсіх гэтых справах. Ну, Бог прапановвае нейкі шлях кожнаму чалавеку, і там банальна сужанства, святарства, што там манаскае жыццё і так далей. І тут, напэўна, калі у тым моманце, дзе ты жывеш, у той сітуацыі, в якой ты знаходзішся, калі вось нейкая такая ёсць, я бы сказаў, вернасць Пану Богу, даже вяртаюся пра это войска, там пра школу ці што-небудзь, ну, кажу, банальныя нейкія рэчы, вось, то есть тая звычайная малітва кожнага дня і так далей, і так далей. І думаю, што гэта ёсць такім вось адказам чалавека на Божае пакліканне. То вядома, што калі яно праяўляецца, ўжо іншае пытанне, вось як он там канкрэтызавалася, але вяртаюся к таму, што, ну, я ўжо таксама, ну, пра пакліканне, ну, ніколі не думаў пра святарства, скажам так, бо я ж калісьці вось таксама за гэтыя 3 гады меў, ну, так, отпуск, і прыехаў ужо, это 90-й год, 90-й, так, напэўна. Бо ўжо семінарыя адкрылася, бо ўжо былі семінарысты, клерыкі, там таксама ўжо хіба 88-му годзе, ці ў 9-м, уже не памятаю, неяк так, парафія ў Мосары з'явілася. Ксёндз Юзеф Булька, які там у Мосары быў, таксама хіба даязджаў, маліўся у Шаркаўшчыне, між іншым, таксама так цікава тоже. Напэўна, ва ўсім гэтым тоже ёсць такая, ну, цікавая такая Божая провід, бо, напэўна, я ўжо так не памятаю, вось мама, сястру, не ведаю, як там у Мосары калісьці ездзілі. Не ведаю, у чым там справа было, але ксёндз Юзеф даў ім фігуру Маці Божай, яны яе прывезлі, дзесьці там па хатах маліліся, пазней там на могілку ён прыязджаў. Тут таксама, напэўна, вось гэта можа быць, ну, не памятаю, ніколі там мама не казала аб гэтым. Можа марыла, можа не марыла, не ведаю, как-то так неяк не размаўлялі пра гэта. Вось пра святарства, напрыклад, сваіх дзяцей, але вось, ну, вось ксёндз Юзеф прыязджаў і у Шаркоўшчыну тую ж. Ну, я кажу, я калі прыехаў, там, ну, бачыў і святароў, і тых жа семінарыстаў, которые там, хлопцы такіх чорных сутанах бегалі, ну, бегалі, вось пабачыў, напэўна, нам шыпа ўдзельнічаў, думаю, што, напэўна, да споведзі схадзіў, ну, і вярнуўся далей на службу, хаця ўжо, ну, напрыклад, ну, там же служба такая была, апошні год уже немножко все это трещало, і тоже так вось армія. Ну, напэўна, я ведаю, там трошку так, хто як мог думаў пра будучыню, нейкім там бізнесам займаліся, купі-прадай на тыя часы. І вы таксама? Ну, трошку было ў гэтым таксама. Што вы прадавалі? Ох, што не толькі не прадавалі. Не то, што вы прадавалі. Ну, я кажу, што мы толькі не прадавалі. Ну, нармальна такія добрыя рэчы былі. Ну, вядома, што папяросы, касеты, там касметыку нейкую. Так, зразумела. То бок, яшчэ тады, вось пачатак 90-х гадоў, яшчэ быў такі нармальны чалавек. Ну, видите, ось як святаром став, то даўсь ненармальна. Ну, не, ну... Я таксама жартую. Мяне дзяўчаты папярэджвалі, Жэня, не жартуй. Ну, уже не устрымалася. А, вось. Ну, і таксама кажу, вось... Калі вось гэты пераходны момент, вось гэта кропка, ад якой вось гэты надлом адбыўся з камерсанта, марака, з такого звычайнага чалавека ў незвычайную гэту нашу святарскую галіну? Чаму незвычайна? Тоже звычайна. Ну, незвычайная, ну, звычайная. Увогуле незвычайна, зусім. Не пераконвайце. Я упэўнена, мяне падтрымаюць цяпер 100% нашых слухачоў. No. Калі і пры якіх абставінах? Ну, я ўжо таксама трошку пра гэта казаў, вось пра... Неяк все размыта было, мы хацелі падсумаваць. Я звяртаюся к таму, што вось я проста ўзгадаў не размытасць, я кажу пра тое, што вось, ну, як бы пан Бог вядзе. І нейкія ўмовы стварае, вяртаюся к таму, што вось, ну, калі ўжо казаць пра гэта такі вось момант, ну, бо ўжо там заканчвалася служба, увальненне і так далей, ну, і нейкі там трошку тут бізнес быў, ну, які там быў, ну,
Таксама ўжо шукаў, напрыклад, там ужо нейкую магчымасць затрымацца, вось там шукаў сабе працу, нейкае жыллё. Так памятаю, што, ну, можа, таксама дзесьці там лень, не лень. Ну, в любым выпадку вось пэўныя пункты сарваліся. Ну і, так скажам, вярнуўся, прыехаў дадому. Таксама бацькі ўжо там будавалі, ўжо з вёскі пераязджалі ў Шаркоўшчыну, будавалі дом. Ну і так вярнуўся, вось так трошку дапамагаць нейкай ступені ўжо, ну, напэўна, трэба бо брат быў ужо ў арміі ў той час, і, так скажам, ну і між іншым, вось таксама пачаў працаваць в кіно, кінамеханікам, ну і адначасова неяк так распачалася, можа, больш глыбейшае нейкае пазнанне Бога, вось, бо ўжо хіба там быў нейкі там не касцёлік, каплічка нейкая была. И в то время ksiądz Józef приезжал, ну, якім чынам уже так не памятаю, но напэўна прапанаваў быць міністрантам, як он умеў заўсёды. Якім чынам гэта было, зараз не памятаю, але он так неяк умеў гэта учыніць, вось прапанаваць такое служэнне і вось пры алтары, і вядома, што памятаю таксама. Ну, опять же, вось сёння здзіўляюся часам на службу, вось кажу, што это, ну, это была ніша Шаркоўшчына, вось яшчэ тады жылі такая вёска Брыцікі, ну, не вёска, но уже там заставалася 5 кіламетраў было, тоже так иногда ездзіў, вось, ну, там даже иногда, можа быць, здзіўляюся, даже пяшком ішоў калісьці, каб быць міністрантам, вось як была імша. Гэта было ўжо пасля арміі. Пасля арміі, так, так. То бок дарослы такі хлопец быў ужо. Сколькі былі? 20 гадоў? 20 пару, напэўна. 20 пару. 20 пару было, ну. Вось. Ну, вядома, што, таксама кажу, там праца была, это вечар, а ўжо дзень такі быў свабаднейшы. І, напэўна, думаю, што ksiądz Józef так трошку, напэўна, дзесьці, ну, скажам, напэўна, неяк вось так свае паставы, дзесьці нейкія размовы былі, хоць я б не сказаў, што ён вось так, ну, неяк так казаў, вось браў цябе за, скажам так, ты павінны ісці ў семінарыю. Думаю, такога не было бы, сказаў бы так. Напэўна, дзесьці так у размовах казаў пра гэтыя справы святарскія, але, ну, вось я ведаю, у пэўны момант хіба можа яшчэ вось нейкае такое было, хіба ў 92-м годзе вось ужо прыняў рашэнне, можа ў 91-м, не ведаю, так нешта там туды-сюды, я так зараз сабе ўспамінаю, можа быць, была нейкія думкі з'яўляліся, але, напэўна, сказаў бы, не задумаўся пра гэта. Ці можна сказаць, што гэта голас паклікання нейкім чынам звязаны з асобай гэтага святара? Думаю, што таксама і ёсць у гэтым вось яго харызма нейкай ступені таксама. Ну, то есть, напэўна, я бы сказаў, Бог паслужыўся яго харызма, яго святарствам, каб вось гэтую справу прыадкрыць. А далей-то што было? А далей была семінарія. Дзе? У Родна. А там, у семінарыі, усё было ідэальна? Вядома, як заўсёды. І добрыя хлопцы, і разумныя настаўнікі. Ну, вядома, я скажу, як заўсёды. Ніякіх перашкод на шляху святара будучага. Не, ну... Ну, цяжка сказаць, напэўна, не. Ну, што датычыцца вось выбара, напэўна, не. Ну, але што датычыцца вось, ну, скажам, вучобы, то вядома, што як заўсёды, хто ж хоча вучыцца. Хоць вядома, што, опять же, вяртаюся к таму, што нейкая сур'ёзнасць была з аднаго боку. Нейкая сур'ёзнасць была. Ну, вы хіба былі самым сур'ёзным на курсе, так?
Ну скажыце, што так. Не ведаю. А шмат было там у той момант навучэнцаў, семінарыстаў? Ну, гэта быў хіба 3 курс, 3 набор. Ну, дзесьці так па 30 было кожнага, ну то дзесьці так пад 100 было. О, напрыклад, нас распачынала хіба 33, выдаецца, асобы. Сысці адтуль не хацелася ніколі? Не, так я вяртаюся к таму, што ўжо узгадаў, вось я, ну, то, што казаў, што вось так гляджу, ну, не было такіх. Вось. А вам не Так хацелася? я кажу пра сябе. Мне показалось, вы кажаце, не было такіх, хто Не, сышоў. я І трошку... вам таксама не хацелася? Не было, Ніколі не- Ага. не было такіх думак, А. вось, наконт гэтага не было такіх думак. Вядома, што кажу, вось, ну, я ж тоже казаў, вучыцца, ну, вядома, што хто ж там хоча, вось, вучоба была, ну, выкладалі нам на польскай мове, я калісь так, вось, ну, там... Таксама польскую мову тоже цікава, там не ведаў, але неяк так, вось, праз набажэнства, напэўна, вывучыўся. Вось там, як мы там выклады былі на польскай мове, пісалі вось гэтыя літары, пісалі мы, тыя, што гаварыў там выкладчык, прафесар, тымі, напэўна, нашымі кірыліцай пісалі гэтыя словы, пазней тут нейкі знайшоў шытак, хто здзіўляўся, як я то мог напісаць, больш таго, як мог вучыцца па гэтых нататках, экзамены здаваць. На сённяшні дзень ужо немагчыма, не магу прачытаць, што там напісана было. Асаблівым чынам, хіба там латынь знайшоў нейку, то не ведаю. Вось, і поэтому вядома, што вучоба як заўсёды. Ну, штосьці там ужо падабалася, штосьці не падабалася, штосьці там... Самы найлепшы прадмет у семінары? Фізкультура. Касцёльны спеў. Касцёльны спеў. А вы за грыгарыянскі харал? Гэта вось у двукосці касцёльны спеў. Ці за спевы пад гітару, дарэчы? Ввогуле? Ну, цяжка сказаць. Напэўна, ёсць тыя месцы, дзе і тое, і другое можа быць, сказаў бы так. Добра, слухаем уважліва. Ну што, семінарыя пакрысе ўжо ў нас падыходзіць да свайго лагічнага завяршэння. І да гэтага совершенно такого незвычайнага дня ў жыцці кожнага святара, калі ён сказаў так апошні раз і пагадзіўся быць святаром. Добра памятаеце гэты дзень? Да, зіма была. Холодна. Мароз быў, мяцель была. Дзе гэта было? У Мінску, у катедры, 98 год, 7 снежня. Ксёнд святой памяці кардынал Казімір Свёнтак, пасвячэнне святарства, сакрамент пасвячэння. Я памятаю, што была зіма, было холодна. Вы проснулись ранкам, а ў сэрцы супакой альбо трывога? Ох, не памятаю. Это ж было. Але, відаеце, ну, так на сённяшні дзень, напэўна, нейкае хваленне было, але думаю, што гэта так, вось той момант, які ўжо быў постфактум, ён і быў. Ну, то бок ніякіх сумневаў, ні хезітанняў туды-сюды, можа, я марак, усё ж такі. Не было, просто пайшоў і да святарства. На сённяшні дзень, даже, скажем так, на гэтую тэму, даже... То есть, всё цалкам так. Вось ён результат, вынік, прадукт, сядзіць перад намі. Ну, вядома, што, кажу, таксама, калі казаць пра пакліканне, то і ў святарстве Бог таксама вядзе і шляхамі навяртання. Таксама, вось, калі казаць пра маё святарство, напэўна, нейкі такі навяртанне святарства, яшчэ раз аднаўленне, можа, это было дзесьці так, 2009 год, напэўна, яшчэ раз такое было аднаўленне трошку іншае. Вы маеце на ўвазе нейкі такі перыяд звязаны з думкамі, а не кінуць людзі святарства і потым вярнуўся? Не, вяртаюся к таму. Не такое? Не, то есть это як і вось, ну, просто... Ну... Зараз не припомню, з кім-то так размаўляў, хтосьці так, не памятаю, чысце словы, так, ну... Нейкай святара, хтось припамінаў, зараз у святароў, які размаўлялі, што ёсць такое святарства. Такое службовае,
ёсць святарства Езуса. І думаю, што вось тут гэты пераварот быў такі. То есть вядома, што, кажу, маліўся, цэлебраваў, спавядаў, маліўся, цэлебраваў святую Эўхарыстыю, вось нешта таксама. І нейкія вось, скажам так, размовы былі, і такое служэнне, але я так троху думаю, што можа быць, у нас на сённяшні дзень гляджу, што такое трошку было службовае. А вось 2009 год, вось, якое, так скажу, святарства Езуса, сказаў бы, так было. То есть не, это, і напэўна, кажу, таксама і ў святарстве, думаю, ў жыцці чалавека вось гэтыя такія працэсы навяртання адбываюцца. Вось калі мы яшчэ больш глыбей, скажем, з гэтай вернасці Пану Богу, яшчэ больш глыбей переасмысліваем, што мы робім, для чаго мы робім, што мы робім. Так бы сказаў, так. А што рабіць чалавеку? Я думаю, што нас цяпер, можа, і семінарысты будуць жа святары слухаюць. Ведаю, што шмат людзей, і тыя, і вось звычайныя людзі, яны часта трапляюць у такое, губляю веру, маю нейкія спакусы такія, якія з мяне робяць не тое, чым я хацела бы быць, чым варта было б быць. Што рабіць у гэтым выпадку? Як з гэтага выходзіць? Ваша парада. Так, рискнуть вернуться до Бога реально. Бо калі гэта прыходзіць, напэўна, трэба навяртанне. Такое реальнае. Бо я бы сказаў так, то што, калі, напэўна, нейкі наступае вось такі крызіс веры, то патрэбна навяртанне. Што вы маеце на ўвазе? Вось вы кажаце, патрэбна навяртанне, і гэта хтосьці чуе. Патлумачце яму, калі ласка. Я зараз так вось пытаюся вытлумачыць, калі яшчэ маем хвілінку часу. Можа быць вось выхад з фармальных адносінаў з Богом. Бо фармальна вось часам, я хаджу на святую мшу, даже исповедуюсь, вось святую камунію, але ў штодзённым жыцці немножко живу как умею, то есть не то вельмі далёка ад Бога. То есть і з аднаго боку фармальна все чётка, все правильно, і так я кажу, часам придрацца нема да чаго, бо чалавек, здаецца, выконвае, і в результаце так на самой справе аддаляецца ад Бога. То есть сабе можа пазволіць ось там нешта адсунуць, нешта, сказаць, вось гэта яшчэ не так крымінальна, сабе магу гэта пазволіць. І навяртанне гэта вось таксама, вяртаюся к таму, што вось, выкананне вось нейкіх тых такіх, не то што абавязкаў, напэўна, але выкананне нейкіх тых рэчаў, якія, будуць чалавеку дазваляць вось быць з Богом, быць з Езусам. То есть нефармальна, бо сапраўды, чаму пра гэта кажу, бо ёсць такія шмат, які Бог дазваляе бачыць такіх сведчанняў, калі чалавек, здаецца, вось усё фармальна чыніць, але нешта здараецца, і пазней вось перажывае, напрыклад, звычайную споведь, не таму, што вось трэба спавядацца, але таму, што вось хоча вярнуцца да Бога. І калі гэта адбываецца, то ён гэта разумее, што ёсць споведь. І вось гэта ёсць такое навяртанне. Напрыклад, то есть я на святую мшу хаджу таму, што вось трэба, таму што вось мяне гэта навучылі, ці я, напрыклад, хачу быць з Богом. Ці хачу вось іду ў нядзелю на святую мшу, таму што гэта вось сустрэча з Богом, з Айцом нашым нябесным, з Езуса, ці таму што трэба, каб не получыць па галаве, калі не пайду, либо таму што вось я хачу быць з Богом. І вось тут у гэтым ёсць вось у матывацыі, напэўна, бы сказаў, вось такой больш глыбейшай. А гэта важна? Важна. Ксёндз Андрэй, час наш такі хуткі. Мне пытаюцца, ці задам я пытанне, якое прыйшло ў вайберы, але ж вось нашаму таму слухачу, які напісаў гэта пытанне, я хачу паабяцаць, што я ведаю, што
адказ будзе не з аднаго слова і не на 1,5 хвіліны хіба. Таму я папрашу ксяндза Андрэя, каб ён нам даў адказ на гэта пытанне ў рубрыку «101 пытанне да святара». Я думаю, што гэта будзе правільна. Хіба так, Марына? Я думаю, што мы зможам тады добры і такі поўны адказ на яго атрымаць, і вы таксама будзеце ў сваім пытанні задаволеныя. Гэта мы цяпер учынім ужо пасля таго, як выйдзем з жывога эфіру, бо ўжо часу, я гляджу, у нас зусім недастаткова на гэта. Так, бо пытанне такое там не вельмі простае. Вось, таму папрашу, я хачу папрасіць яшчэ ксяндза Андрэя напрыканцы нашай праграмы удзяліць нам са слухачамі ваше благаславенне. Просим Тебя, Боже наш Отче, Ты любишь своих детей, кожного из нас, бо все мы Твои дети. У Ісусі Христе Ты учини нам гэту магчымасць. Дакраніся моцай сваёй для ўсіх тых, хто зараз ёсць каля радыё, хто зараз слухае, хто таксама адкрывае сваё сэрца для Цябе. Прашу Цябе, няхай моц Твоей любові напаўняе сэрцы тых асобаў. Няхай даражэйшая кроў Твайго Сына, якую Ён праліў для нашага збаўлення, будзе абаронай ад постаў ворага, асабліва ў гэтым часе, каб мы мелі сапраўды моцную веру, каб мы мелі мець надзею, каб адкрывалі Твою прысутнасць у нашым жыцці, бо Ты ёсць з намі, Ты ідзеш побач з намі. Няхай Божа моц Твайго благаслаўлення, для якога няма часу і адлегласці, зараз захраніцца ўсіх тых, хто слухае, і напоўніць сэрцы супакоем. Отец і Сын і Дух Святы. Амен. Ксёндз Андрэй Сіповіч – гэта святар, які падобен на кнігу, у якой вельмі шмат тамоў. Таму я ўпэўнена, што мы калі-небудзь папросім яго яшчэ да нас прыйсці і адкрыем том другі. І яго будзем лістаць, чытаць і яшчэ больш даведаемся. Дзякую вам шчыра за тое, што былі сёння з намі. І, дарэчы, заўважу, што дыстанцыю сацыяльна бяспечную мы утрымлівалі. Хвала Хрысту. Амен. Голас паклікання. Гісторыі людзей, якія адказалі так